Мяне завуць Барысенка Алёна. Я вучаніца 7 А класа дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняй школы нумар 3 горада Крычава Магілёўскай вобласці. А зараз я прачытаю адзін са сваіх любімых вершаў. Уладзімір Дубоўка. Увосень, кажуць, сумны ўсе дні. Увосень, кажуць, сумны ўсе дні. І млявасці, і летуценні ўзвівы. Не грэюць сэрца восені агні, люструюцца квяцістаю палівай. Каму што як. А я люблю хаду па змроклым волкасцю цяжкім уборам, калі бары шысцяць, шумяць, гудуць, вятры асеннія імклівяць борам. Здаецца, сіла пырская з ветроў, хутчымі часам сцюжа і трывога, і супакой адрывісты, і зноў правіс абапал нашыя дарогі. Іду вось я, хоць вецер моцны дзьме, і гліняць пырскі дождж у аблічча, і гэта ўсё ахутвае мяне да дзейнасці і да ўпартай кліча. Мае сябры, жыццём вітаю вас! Вітаю з хараством зямелькі роднай. Такі прыгожы, незвычайны час. Хай гоніць смутак ваш і жаль нягодны. Адкуль да нас каснуўся гэты сум? Адкуль хвароба панская ўзята? Уславім найвялікшую красу, якой жыццё айчыны. Всё пранята.